Прабачце, гэта яго кабінет? Добра, дзякуй. О, нарэшце ты прачнуўся. Як ты сябе адчуваеш? Не размаўляецца па-беларуску? Няма праблем вымажацца размаўляць. І камп'ютар пераклад за гета для мяне. У гэтай бальніцы мы больш тэхналагічна развітыя, чым вы думаеце. Чаму ты тут? Я думаю, ты успомніў. Дай мне ўключыць тэлевізар. Яны патэлефанавалі і сказалі, што вы выжылі ў аварыі. Я не хочу раскрываць сакрэты, бо аддаю перавагу, каб вы глядзелі па тэлевізары, бо так было лягчэй зразумець. Самолет Ту-114 толькі што разбіўся пасля сутыкнення са зграяй з больш чым 20 птушак. Самалётам кіраваў Нікі Вомерт, адзіны бразілец на борце. На борце знаходзілася 130 чалавек, 10 члены экіпажа, астатнія 120 пасажыры. Самалёт вылецеў з Маскоўскага міжнароднага аэрапорта, а 00:10 прыбыцця планавалася на 06:30. Аднак, а 03:10 самалёт трапіў у моцную турбулентнасць і сутыкнуўся з птушкай, у выніку чаго левае крыло аддзялілася ад фюзеляжа. Выжылі толькі трое і яшчэ трое сведкаў, адзін з якіх 7гадовае дзіця, якому удалося сфатаграфаваць самалёт, які разбіўся, перш чым ён урызаўся ў шашу. Пілот Нікі Вомерт выжыў і быў адзіным бразільцам у кабіне. Менавіта ён прымусіў самалёт планіраваць і кружыць, каб пазбегнуць сутыкнення з людзьмі на зямлі. Зараз мы пакажам відэа і чорную скрыню. Калі хочешь насадиться, Джакин? Заткнись, идиот. Ah não, vocês não vão brigar logo agora não. Блін, увесь гэты беспарадак за гэтага ідыёта. Паслухай сюды, нягодь. Ты ж не будзеш вінаваціць мяне замест нягоды. Бляха. Давай гэта, няўдачнік, то найгоршы другі пілот, якога я калі-небудзь бачыў. Galera, eu tenho um plano, mas eu vou precisar que o aviação fique bem Пілот кажа гэтаму ідыёту перастаць спрабаваць перавярнуць самалёт. Уставай, ты затонешься. Se a LAVOCA, eu preciso me concentrar, eu sei o QU, eu tô FAZENDO. Калі гэта спыніцца, вінаваты будзе... Замаўчы, бо калі мы памрам, то вінаваты будзеш ты. Para bebé R y G a R caramba. Актывуюцца закрылкі і набярацца газ. Падніметься. Não dá pra te ouvir. Што ён сказаў? Я на гэта. Уставай, пракляцы. Ты што пакінеш яго зацікнуць? Уставай, вылазь з кабіны. Калі працэнце... Самалёт спрабаваў аб'ехаць жылыя дамы, якія маглі апынуцца на яго шляху пасля ўдару. Як ужо згадвалася раней, самалёт разбіўся на ажыўленай шашы, і не больш за 6 сведкаў бачылі падзенне, але яны адмовіліся ад інтэрв'ю ў гэты момант. У нас ёсць некалькі здымкаў, адзін з якіх напой, а другі там людзі на зямлі. У нас таксама ёсць здымкі, зробленыя нашай камандай пасля выратавальнай аперацыі і катастрофы самалёта. Вялікі дзякуй за ўвагу і добрай ночы. Калі вы хочаце атрымаць больш інфармацыі, наведайце наш вэб-сайт. Дык, цяпер памятаеш? Табе пашанцавала выжыць. Мы выратавалі цябе, калі ты ледзь не паміраў, але на шчасце ты ачуняў хутчэй, чым чакалася. Аналізы паказалі, што сёння можна вяртацца дадому, і мы забраніравалі рэйс назад у Бразілію. Сустрэнемся на стойцы рэгістрацыі, калі адчуеш, што зможаш устаць. О,
Ён здалеў устаць. Выдатна. Ён прыйшоў прасіць дазволу на вызваленне. Добра. Можаш ісці добрага табе палёту дадому і добрай ночі.